начинать. Значит, сегодня, хотя у нас основная тема этого поседжання экзистенцыйная герменэўтыка Мартина Гайдегера, мы перадусім мусім неяк завершыць гештальт, тое, што у нас засталося з мінулай тэмы, а менавіта разбор, разгляд невялічка вершыка квантэмы Алеся Разанова, які мы не паспелі зрабіць мінулага разу. Паколькі гэты твор зусім невялікі, мяркую, што можна рабіць не на гэты раз не супольны мазгавы штурм, а прапанаваць кожнаму прамовіць той прыклад інтэрпрэтацыі, які яму падасца найбольш адпаведным гэтаму вершу. Ну і ў гэтым сэнсе пасля ўжо параўнаць кожны зможа сам тое, што было зроблена ў яго ў параўнанні з тым, што зрабілі іншыя. Калі такі план прымальны, то можам пачынаць працаваць. Можа, нехта хоча першым прапанаваць свой варыянт аналізу. Ну тут не ведаю, які тут вялікі страх. Можа, вы, Александр, у вас так грунтоўна бачна все прапрацавана. Ну, для начала по выделению лексии. Здесь у меня как бы два варианта выделения. Один из них выделяется во всем тексте 3 лексии и один 4. Так, в первом варианте, допустим, 3 будет. Первая лексия, ну или отсутствие этой лексии, как говорится, уже отсутствие названия. Потом вторая лексия идет 2 строки, надея на вырос в порожний полдень. Вот во втором варианте я разделяю на 2. Возможно для меня разделить. И потом последняя лексия распростывается желтый муховец. Для меня как-то текст маленький, можно на 3 делить. Ну, да, как бы почти что в каждом. Совсем не делить. Не, ну я разделил, потому что в принципе в каждом у меня есть, в каждой лекции есть по 2 кода. Такой средний, такой между единицей и тройкой. Ну, в первой лекции выделяется то, что нет названия. Это первое. Отсутствует, скажем так, выделение самого, ну, текстов среди текстов других. Не выделяется. Именно как бы и в интертекстуальность не выделяется. А второе, не ограничится внутреннее пространство. Точнее, мы не, ну, как бы загадка идет. Мы не знаем, о чем будет. И сам автор как бы не дает подсказку, даже когда мы далее будем читать текст. Название как бы не дает ограничения в нахождении смыслов. Далее, ну, наверное, будем выделять как 3 лексии: надея на вырост и порожний полдень. Да. Надежда — это, скажем, для меня экзистенциональный код, и который направлен именно надежда на будущее, всегда направляется для меня в будущее, имеет такой хронологический аспект. Вот. И второй идет код на вырост, опциональный код. Опять же, тоже он подкрепляет надежду направленностью в будущее. Вот. И вместе они дают, ну, на вырост и имеет, подкрепляет, опять же, экстенциональный код, надежды. Дальше идет порожний полдень. Ну, я перевел, для меня это как пустой. Вот. И для меня так более так, качественное заключение код. Он как бы заключает, он пустой. А вот полдень, как бы если я как переводил его на русский язык, имеет как бы 2 перевода, как полдень и как юг. Если выбирать как полдень, как это получается хронологический код, и тогда получается пустой
пустой полдень. Как бы уже вот хронология говорит вот полдня, и вот они пустые, что не, ну, что означает, что дальше будет тоже наполненность какая-то этого. А второй юг, такой, выделяется для меня как географическое пространство, и идут с ним ассоциации жары. Именно в контексте идет жара, и вот это именно такая свинцовость, тяжесть ассоциируется. И как для меня он идет как вспомогательный. Это ну, получается такая тяжесть, пустая, это вот, тяжесть именно такого вот пустого полдня. Далее распространяется желтый муховец. Первый идет опциональный код, распространяется, распрямляется. Далее желтый. И у меня он как символический код, который ассоциируется с чистотой, незапятнанностью, невинностью, добродетельностью. И третий. А по что идет эта ассоциация, Давыдь? Ну, я смотрел в других текстах, искал, что он означает. То вот чистота, незапятнанность, именно желтый цвет, как символика идет, как принятость. Вот. А дуванчик имеет у меня два значения, два кода. Первый, скажем так, биолого-ботанический, как вот растения особые, которые имеют свой, который, ну, видовой. Вот если брать, как, допустим, распространенный на территории Беларуси, как бы в белорусском языке, и то, что вот он распространен широко, как бы тоже имеет свое значение. Имеешь свой, ну, вот свой, сразу дуванчик, имеет свой способ размножения, именно вот эти парашютики. И вот ограниченный период жизнедельности, я не помню, вроде бы год у него. И далее имеет символический код. Про него я нашел, что в христианстве это символ горя и горькоты. И вот далее оно соединяется, что вот именно такой для меня смысл появляется, что вот одуванчик, суть его такая горе, но сам по себе, в принципе, распрямляется как невинный. Получается в своем бытии такие ассоциации. И заключается лексия тем, что отсутствует точка. Как мы в прошлый раз обсуждали, круговорот. Опять же, получается, что одуванчик распрямился, опять надежда, вот, когда он распрямляется в бытии, если брать, как у меня ассоциация происходит, каждый раз при распрямлении вот он распрямляется, надежда появляется с этим распрямлением. Ну, большая часть вот для меня ось, если брать этого текста, это экзистенциальное ощущение жизни и бытия, а за символом дуванчика скрывается, ну, человеческое бытие, жизнь. Вот когда вот разбирал именно дуванчик, у меня ассоциация появилась, как из детства мы играли с этим дуванчиком, ну и дули друг друга, и вот как-то вот мы всегда отмахивались от него, от этих вот парашютики, как что-то такое, ну, мы как что-то не замечаешь, такое, вот именно то подчеркивается его, такой, как сказать, зависящее от многих факторов, что ли, такое тонкое его, нет основания в этой жизни, в бытии, на которое, ну, многое что влияет. Ну, это экзистенциальное ощущение, вызвало такие ассоциации полностью. Дякую, вельмі цікавий розбор. Адзінае, што сапраўды тут не толькі кропкі не стае, тут наогул са знакамі прыпынку бракуе, і можа і на гэта трэба было б звярнуць увагі. Але дзякуй, сапраўды такая досыць атрымаецца поўная інтэрпрэтацыя, як на мой погляд. Хтосьці, можа, прапануе сваю альтэрнатыўную версію? Да, ну, у меня скромнее гораздо. Вот, я поделил на 3 лекции. Про отсутствие названия я как-то забыл. Первое, вот, надея на рост.
вторая порожний полдень, третья распространяется желтый дымоховец. Ну, я как-то вот, когда делил, я как-то так подумал, что вот, ну, в принципе, все это вообще можно было там в одну, как бы, да, там, ну, поскольку, как бы, такое дело, там, разбор текста, то как-то надо, ну, что ли, не знаю, как это, применить этот метод как-то, не знаю. Почему тогда не на 5? Не, ну тут как бы смыслов тут уже как бы слишком такое получается, слишком. Я просто до того, что поетичні тексти часто ділять так, що кожен рядок розглядають по-особку. Ну, якби сам ён кожен повинен нести некий сенс, який сам собі дотлумачає. Тому я питаюся, чому не 5 лексий. Ну, потому что третья, она такая, ну, опять же, скрепленная, ну, смыслом, там, распространяется желтый дымоховец. То есть, ну, как-то... Цікаво, що сенс все ж таки для вас злучає нечто з нічим. Хоча насамрэч мы видим просто колькі? 7 словаў, якія не звязаны ніяк пунктуацыйна, і, магчыма, неяк звязаны вами інтанацыйна. Некаторыя з іх знаходзяцца ў даволі знаёмых стасунках адзін з адным, напрыклад, жоўты і дымухавец. Напэўна, калі б там быў чырвоны, вы былі б не так упэўнены ў тым, што паміж гэтымі словамі існуе сувязь. Ну, добра, не буду перабіваць. Надея на вырост. Тут вот для меня такая вот ассоциация, как энтелехия. То есть как, ну, как вот надежда на вырост. Это что? Это вот как семечко какое-то, которое, ну, там, надеется вырасти. Ну, то есть, не знаю, вот мне тут это семечко, тут энтелехия, это так вот, засела, я потом уже, даже потом искал другие, но уже... Маєте в увазі інтелехію в аристотельському розумінні? Точно не знаю, я думал, это платоновская. Ну, хутчэй яна сустракаецца ў Арыстотеля, Да. калі ён узважае пра тое, Ну, што ну, да, это кожная справа, кожная рэч мае сваю прычыну і праз гэта сваю мэту. Што нічога не адбываецца проста так. За кожным працэсам стаіць нейкі вынік ці нейкая карысць, нейкі плён, да якога нешта імкнецца. І дрэвы растуць не самі па сабе і не проста так. І дажджы не проста так ідуць на зямлі. Ну і карацей усё адбываецца не проста так, а ўсё ёсць вось гэтая самая энтелехія. Фактычна атрымліваецца уваходжанне ў нейкую мэту, уваходжанне ў нейкі фінал, які маецца за кожнай справай. І гэты фінал, гэтая мэта, яны не выпадковыя. Яны запланаваныя самим ходом падзеяў. Ну, как бы вот как-то, ну, как я вот понимаю, ну, и ходом, ну, там, подею, и, ну, как сказать, и самой вот этой, ну, надеждой на вырост. То есть, ну, как бы что-то, не знаю, что-то есть, что надеется там на вырост. То есть, ну, как вот семечко. То есть для вас это такая онтологичный код, скажем так. Я вот не называю никак, ну, да, хорошо, онтологичный. Порожний полдень. Ну, я тут что-то вспомнил лето Вивальди. То, ну, такой, какая-то, ну, такая вот ассоциация. Вот, какая-то лень, какая-то такая пустота. И вот, ну, вот как если там связывать с надеждой на вырост, то, наверное, то есть такая пустота нужна, ну, для того, чтобы было куда расти. Ну, потому что
Мгм. Если нету этой вот пустоты, то и как бы ну, как бы негде расти как бы. Мгм. Ну, распастывается желтый димховец. Ну, это как такое, как разрешение, что ли, всей этой ситуации, завершение, то есть как, то есть если надежда на вырост, это, то есть что-то могло вырасти, как бы, а могло и не вырасти. То есть семечко может там попасть в землю, а может и как бы и там, не знаю, птица может склевать. А распространится желтый муховец, ну это как бы вот что-то выросло и уже так свои начинает давать, ну как бы, как это сказать, ну семечки, семена, там Мгм. может. Ну, що. Мгм. Дякую. А мне так само такі цікаві є розважання і додатки до того, що сказав Олександр. Дякую. Олег. Первый, Максим, Павел. Ну, по-перше, мне здається, що замість ось першої лекції, що всі відзначили, що немає ні гэтых зорочок, там, ні назви, Мгм. можна було б, напевно, разобрать и подумать, что есть квантема в Google. Может, ну, и это добре было б як уводзіна в гэты верш. Добре, тоді, може, ви і почнете з гэтага? Ну, вось так, ну, чаму Розанов называе гэтыя творы, словатворы квантэмамі? То бок ёсць такая, і яму падаецца, што магчыма тут такая ідэя, што ён спрабуе зрабіць такі магчыма вельмі, можа вельмі малы, але вельмі насычаны сэнсам такі творы, Мгм. якія, мабыць, у якіх ёсць магчымасць судзейнічаць з іншымі. Ну, так, магчыма, гэта толькі, ну, такі заклад паразважаць, што ёсць квантэма для Розанова. Ну, це правда, у слові квантема однозначно ховається той самий квант, який, звичайно, зв'язують з енергією, що енергія може йти не суцільним потоком, не суцільній плині, а менавіта квантами, тобто невеличкими, але вельми моцними імпульсами енергії. І, магчыма, енергія словаў ці енергія сэнсу, яна таксама можа не ось так, як мы звыкліся там, не ведаю, роўным потоком там новой зямлі, як у Баколаса, якая там льецца, як некая такая доўгая гісторыя ці некае вялікае апавяданне. А можа ісці вось такімі невялічкімі, кампактнымі кавалкамі, які задаюць пэўны імпульс. А вось што гэта за імпульс? Ці тое некая пераважная эмоцыя, ці тое некае разважанне над бытным, ці тое штосьці іншае, гэта ўжо іншая справа. Як інтэрпрэтаваць? Ну так, магчыма, гэта на такім больш высокім узроўні, на узроўні лінгвістыцы. Ну, я вось так, ну, ведаючы трошкі Розанова, ён заўсёды вельмі рупліва працуе на ўзроўні нават не словаў, а там марфем. На такім вельмі, то бок, і тут, магчыма, можна лекцыі нават выдзяляць у межах аднаго слова, ці неяк так іх
розділити. Ну, ось, наприклад, надія може бути як ми можемо побачити тут і ідею, і тобто тут буде і надія, і на вирост. Ось, ну, я так само, як і остатнє, напевно, погодився б, що тут, ну, 3 лекції, коли так поверховно глядіть. Надія на вирост, порожній повзень і третє ось. Але ж так само можна і сапраўды улічваць тое, што магчыма словы гэта ніяк не лінейна звязаны, а ось я тут бачу такую рэч, што калі мы возьмем вось парныя словы, якія тут ёсць пэўная ці то рыфма, ці не валодаю там паэтычнымі тэрмінамі, на вырост і распростваецца. Тут ёсць рост. Поўдзень і жоўты, таксама тут пол. І калі, ну вось я так, калі іх, напрыклад, ну, так бы мовіць, умоўна перакрэсліць. Махацай надзеі есть сумеснае дзе. Ну, калі вось гэтыя парныя умоўна перакрэсліць, ну, я так просто эксперыментаваў. Застанецца у нас надзея, парожні і дмухавец. Ну, я так у пэўным сэнсе тут тое, пра што ўсе казалі, самае, ну, асноўнае, што ёсць нейкая надзея, але, ну, яна, ну, метафарычна як дзьмухавец, калі там яна вельмі слабая, і там вецер падуе, і ось. Летуцільнасць наших чаканняў, ви маєте на увазі? Як такі символ життя. Калі я памятаю, гэта пісалася недзе ў канцы 80-х ці 80-х. Можа, ну, таксама, калі такі ланцужок павазіць да таго часу, што была нейкая надзея, але яна была вельмі такая. Ніхто не ведаў, можа штосьці будзе. Ось. Ну, і таксама, калі ўжо весці гэтую лінію, што падзяляць на марфемы, так ўжо пільна працаваць са словамі, то вось першая лекцыя, яна будзе такая, ну, нібыта пазітыўная, і вось ёсць дзея, рост, дзея, штосьці, ну, пэўны пад'ём. А другая лекція ўжо, я тут побачыў парог, і таксама, як Саша сказаў, поўдзень як паўдня, то бок нейкая, можа, памежжа, мяжа нейкая. Тэрмінатор. І тут таксама, калі эмацыйна, то другая лекція наадварот, нібыта нас скідае з гэтага. Ну і апошняе, тут ужо сэнс даволі цяжка прадугледзець, што будзе. Што такое распростваецца дзьмухавец, што нам дае тое, што распростваецца. Гэта можа быць сімволам жыцця, напрыклад. Тое, што кветка распростваецца. Ну, але ж тут не кветка, а, ну, такая, там, не ружа, там, не штосьці, што прыгожа. А тут дзьмухавец, што сапраўды там падуеш.
З іншага боку, дмухавец гэта такая вельмі гарадская кветка. Ці не праўда? Гэта кветка, якая можа прабіцца праз кожны асфальт, якая з'яўляецца звычайна такім сімвалам жывучасці і неўмяручасці прыроды, таго, што яна неяк все адно перадольвае все гэтыя спробы урбанізаваць ландшафт, і распоўстваванне дмухаўца можа выглядаць як такі сімвал. Нягледзячы на парожні поўдзень, дмухавец распоўстваецца. Ну вось поўдзень, калі мы будзем глядзець на гэта як на юг, што гэта значыць парожні поўдзень? Напрыклад, пустыню. Ну так, можна. Усё у вас. Ну, дзякуй, все адно вельмі цікавае і значна тое, што па-першае звярнулі увагу менавіта на тое, што гэта квантэма. Па-другое, што сапраўды вось праз гэты марфалагічны аналіз часам можна пабачыць тое, што не бачна за такім больш звыклым нашым поглядам, які канцэнтруецца на словах і часта не заўважае, што за гэтым словам стаіць. То бок, словы у нас набываюць сталыя сэнсы, але мы забываемся, напрыклад, з якіх словаў утворанае гэтае слово з сталым сэнсам. І вось сапраўды тая ж надзея, калі так паглядзець, разбіваецца на ідзею. На вырост можна таксама разбіць на вырост. Як гэта? Іду на вы. І гэтак далей. І той же самае парожні не толькі ад паражняка і пустэчы, але і сапраўды ад парога і рагоў таксама нейкіх. Гэта такія важныя моманты, якія сапраўды часта саслізгваюць з поля нашай увагі, таму што мы збольшага сапраўды звыкліся хапацца за большыя кавалкі і тэксту, і сэнсу, і нам падаецца, пасля таго, як мы навучыліся чытаць, не варта ўжо заўважаць гэтыя кавалкі, гэтыя склады, марфемы і гэтак далей. Тады, каб завершыць гэтую частку, я, можа, пару словаў скажу пра тое, што пабачыў пры аналізе я, і, можа, там, не паўтараючыся пра тыя рэчы, якія былі ўжо прамоўлены. Перадусім, тое ж, на што я звяртаў увагу раней, тое, што гэты тэкст, як і папярэдні, які мы аналізавалі, зусім пазбягае граматыкі. Такая няўдала выказаўся, не граматыкі, а пунктуацыі. Гэта робіць яго яшчэ больш адчыненым, разамкнёным, чым нават папярэдні тэкст. Таму што фактычна тут кожнае слово можа брацца зусім самастойна. Ну, ці бадай кожнае слово можа брацца самастойна. Пры тым, што там мы ведаем, што прыметнікі звычайна самастойна не ўжываюцца, але тым не менш. Таму для мяне цяжка было бы вывесці нейкую адную логіку падзелу на лексему. Атрымліваецца вельмі шмат альтэрнатываў. І гэтыя альтэрнатывы паўстаюць праз тое, што калі паназіраць, на якія сэнсавыя блокі можа падзяляцца тэкст, то тут ёсць маса варыянтаў. Ну, па-першае, першы варыянт гэта тое, што гэтыя словы наогул ніяк не звязаны адзін з адным. І кожны мае за сабой нейкі адбітак сэнсу, які ён нясе. І толькі ў гамме, як тыя колеры вясёлкі, яны могуць даць нешта адзінае. З іншага боку, калі паглядзець, якія тут словы ўтвараюць сэнсавыя пары, здаецца, сапраўды
ну і у наша звычка, наша літаратурная звычка чытання паэтычных тэкстаў нас да гэтага змушае, што сэнс варта шукаць за радкамі. Кожны радок нясе за сабой нейкі сэнс. Таму мы вельмі лёгка пагаджаемся з тым, што надзея на вырост, парожні поўдзень гэта вось самастойныя сэнсавыя кавалкі. Ну, ўжо там распростваецца жоўты дзьмухавец, просто праз тое, што яны там па аднаму слову, таму мы так робім для сябе невялічкую такую хітрасць і разглядаем гэта як вось такі, ведаеце, радок ступенечкамі, якія часам робяць паэты. Апошні радок для прыгажосці яны разбіваюць і вось такім робяць ганачкам невялічкім. І тады у нас у нашым успрыманні верша здаецца ўсё так больш-менш ладна. Калі не ісці вось такой звыклай дарогай, тады можна паглядзець, што тут прынцыпу можна і альтэрнатыўныя бачыць шляхі сэнсастварэння. Ну, напрыклад, словы на вырост і распростваюцца. Яны ж могуць не толькі мець дачыненне да надзеі, адпаведна і дзьмухаўца. Напрыклад, калі пасля слова надзея паставіць кропку, ну, сімвалічную кропку, пасля можна считаць, как на вырост парожні поўдзень распростваецца. І тады жоўты дзьмухавец атрымліваецца трэцім і зусім апрычоным сімвалем у адпаведнай карціне, што тады намалёўваецца. То есть ёсць нейкая надзея. Магчыма, гэтая надзея тлумачыцца словамі, што на вырост парожні поўдзень распростваецца. За савецкім часам гэта маглі б, напрыклад, палічыць алюзіяй на паўстанне Чорнай Афрыкі, якая нарэшце пазбавілася ад белага каланізатарства. А паэт вось адбіў гэтае сваё жаданне падзяліцца радасцю вольных народаў Афрыкі у вось такім зашафраваным выглядзе. Ну, прынамсі, часам такое рабілі з заходнімі паэтамі, калі спрабавалі знайсці сацыяльную праблематыку іхных твораў. Я тут просто пра гэта кажу як пра магчымы прыклад інтэрпрэтацыі, які мог бы паўстаць. Ну, а жоўты дзьмухавец таксама можа разглядацца як досыць багаты культурны сімвал. Вось Александр паспрабаваў нам некаторыя значэнні з того культурнага багажу, які ёсць наконт і кветак, і іх колераў у культуры паказаць. Гэта і хрысціянскі сімвал, хаця для японскай, напрыклад, ці ўсходняй культуры гэта іншыя сімвалы. Вось, не такія ж, як для, напрыклад, хрысціянства. Вось, улічваючы захапленне нашых паэтаў усходняй праблематыкай, асабліва з 80-х гадоў, гэта таксама можа быць і не хрысціянскі, а, напрыклад, нейкі буддысцкі сімвал. Я когда искал, то нашел, я уже не помню, что неделя было, где-то против Севастополя убирали статую того дуванчика, потому что там христиане православные доказали, что это там какой-то символ евреев или чего-то. Я не вчитывался уже, так вот просмотрел быстренько. Вот, конечно, я просто уже не использовал этот. А защитники говорили, что это добродетель именно. Ну так, то бок, па сутнасці, гэтая кветка, яна можа быць сімвалем вельмі шматлікіх культурных кадоў. Фактычна, кожная культура так ці інакш нешта зашыфроўвае сваю семантыку колераў і сваю семантыку красак. Гэтыя краскі ці кветкі, яны таксама для кожнай культуры могуць мець сваё значэнне. Таму дакладна ведаць, да якога культурнага коду тут была апеляцыя, мы сапраўды не можам. І фактычна з роўнай надзеяй мы можам спасылацца і на хрысціянскі, і на буддыйскі, на які заўгодна людзі.
Я просто да таго, што сапраўды тут цяжка зрабіць нейкі адзіны лексічны падбор, і фактычна вось даводзіцца, я бы рабіў так, што нават наогул бы не праводзіў раздзел на лексіі, а браў бы гэта як адну вялікую лексію, праз тое, што у ёй вельмі цяжка правесці мяжу. Ну, мне чыста было цяжка правесці нейкую мяжу паміж словамі і паміж сэнсамі. Таму што сапраўды проста пападанне слова ў радок, яно не заўжды азначае, што гэтае слово, ну, вось як у папярэднім вершы, які мы разбіралі. Там жа сапраўды часта сэнс перацякаў з радка на радок і зусім не умяшчаўся туды менавіта ў межах гэтага радку. Таму думаць, што інтэрпрэтацыя павінна кіравацца выключна вось гэтай аўтарскай разметкай, сінтаксісам, калі ён спачатку па два слова змяшчаў радок, а пасля па аднаму. Тут не выпадае. Вось. Да таго ж, трапна было заўважана, што для Разанова гэта сапраўды важная рэч, падбор тых словаў, якія ён выкарыстоўвае. І тут сапраўды ёсць гульня, пэўная гульня. Першыя два слова пачынаюцца на фактычна адной і тую ж марфему на. Хаця, зразумела, гэта не у адным выпадку частка кораня, у другім прыстаўка, але фактычна яно можа выкарыстацца як прыназоўнік. Ну, на, як пакласці на стол, напрыклад. У другім выпадку парожні і поўдзень. Ну, тут не зусім можа папа, але ўсё ж такі таксама досыць падобна. І розніца пачынаецца толькі пасля, калі там кожнае слово пачынаецца са свайго значэння. Калі разбіраць так больш класічна, то я пагаджуся, магчыма, з тым, што было выказана раней. Для мяне сапраўды тут ёсць і экзістэнцыйны сімвал надзеі, надзеі, якая кудысьці сабе праектуе, неяк сабе наважвае, і ў гэтым сэнсе яна сапраўды выказвае нейкія такія прызнакі таго, што яна можа мець нейкі рух, нейкае пасоўванне, нейкае распростваванне, напрыклад. Ну і да таго ж надзея утрымлівае сапраўды ў сабе нейкую дзею, нейкае дзеянне. І гэтае дзеянне можа быць сапраўды расшыфраванае ў апошніх радках, у гэтым самым распростваванні. Невядома чаго, не тое дзімхаўца, не тое вось гэтага поўдня. Пасля парожні поўдзень сапраўды пагаджаюся з тым, што гэта такая падвойная сімвалізацыя, і таму праз гэту амбівалентнасць тут можа быць зусім розная кадзіроўка. У кожным выпадку, як тут не кажы, ці тое гаворка ідзе пра поўдзень як частку дня, ці тое пра поўдзень як частку света, парожні поўдзень у мяне, напрыклад, выклікаў перадусім асацыяцыі падобныя. Вось тая асацыяцыя, якая злучала поўдзень як частку дня з поўднем як часткай света, гэта такі вядомы вобраз сіесты. Поўдзень, як вядома, гэта самая спякотная частка дня. Ну, прынамсі, калі гаворка ідзе пра лета. Калі тут гаворка ідзе пра кветкі, то сапраўды гэта не можа быць зімой. Поўдзень самая спякотная частка дня, і таму ў гэтую спёку не так прыемна працаваць, і яна сапраўды падаецца
праз паражнечу, якая раптам можа адбыцца на вуліцах ці нават у доме, калі людзі расходзяцца і спрабуюць заняць тое месца, дзе не так спякотна. У нашай культуры гэта не так распаўсюджана. На ўсходзе ці ў Лацінскай Амерыцы гэта такая больш сталая традыцыя. У сіесту ніхто не працуе, усе адпачываюць. І вось гэта паражнеча, яна можа быць паражнечай у некалькіх сэнсах. Паражнечай як проста адсутнасць людзей, як адсутнасць думак, як адсутнасць падзей якіх-небудзь, ізноў-такі надзея падзеі. І адпаведна, гэта можа быць такі сапраўды мерыдыян, ці вось гэты самы тэрмінатар, кропка, дзе святло пераходзіць у цемру, як тое, што можа адмяжоўваць і адначасова злучаць вось гэтую надзею на вырост і вось гэта дзьмухавец, які распаўстваецца напрыканцы верша. Таму вось для мяне гэта такі багаты культурны сімвал вось гэтай паражнечы, якая паходзіць праз нейкія вось і геаграфічныя, і скажем так, біяхраналагічныя, звязаныя з жыццёвым часам справы, і якая фактычна ўводзіць для нас вось гэты сімвал нейкай бяздзейнасці, тотальнай пустэчы, якая можа прыхоўваць за сабой нейкую магчымасць новага дзеяння альбо чакання гэтага новага дзеяння. Распостванне сімвал таксама такі досыць шматзначны. Гэта можа быць выхад на прастору, гэта прабуджэнне, і тады распостванне кветкі гэта ёсць нейкі её выхад для новага жыцця, выхад на свабоду. Гэта можа быць знакам таго, што нешта ўсё ж такі пачынаецца, нейкае здарэнне адбываецца, і таму тут можна пабачыць і акцыянальны код, пачатак нейкага дзеяння, пачатак падзеі і пачатак таго, што у надзеі з'явіўся нейкі канкрэтны ўжо носьбіт ці канкрэтная рэалізацыя. Ну і наконт жоўтага дзьмухаўца пагаджуся, што гэта вельмі насычаны, нават перанасычаны культурны сімвал. Вось калі браць, напрыклад, так званую мову кветак, калі ведаеце, гэта такая старая усходняя традыцыя таго, што кожная кветка у букеце, напрыклад, мае нейкае значэнне. Ну і гэта вось у ікебане выкарыстоўваецца веданне, а часта у такой у любоўнай размове, калі праз кветкі спрабуюць нейкія перадаваць адзін аднаму сігналы ці нейкія паведамленні, напрыклад, закаханыя. Адпаведна, у гэтай вось семантыцы жоўты дзьмухавец мае такое зусім нязвыклае значэнне какетніцтва. Вось нехта ці хтосьці падае лёгкія намінкі на тое, што вы маеце для мяне значэнне. Магчыма, я не зусім бесстаронне да вас адношуся. І ў гэтым сэнсе вось гэта распоўстванне гэтага жоўтага дзьмухаўца можа разглядацца як паўставанне нейкага новага пачуцця. Як тое, што
адбываецца нейкая сустрэча і нешта дае вось гэты спор гэтай самай надзеі. Бо невядома ж пра што надзея. І фактычна вось распасцінанне кветкі вось з такога кшталту сімволікай можа мець на ўвазе менавіта чыста эмацыйныя персанальныя стасункі паміж людзьмі. Гэта можа быць і надзеяй у больш такім экзістэнцыйным значэнні, той вобраз, які я ўжо узгадываў у размове з Павлом. То бок жоўты дзьмухавец, які распостваецца, гэта такі вось сімвал перамогі жыцця над смерцю. Над смерцю ў выглядзе таго бетона ці асфальту, якім уласна заковваецца зямля і фактычна забіваецца прырода. І гэта можа быць ізноў-такі надзея на тое, што нягледзячы на перамаганне гэтай тэндэнцыі у нашым жыцці, у нас застаецца надзея. Ну, для урбаністычных паэтаў 80-х гэта таксама такая досыць папулярная тэма была. Менавіта для паэтаў, якія сэнсавалі, што вясковая тэма ў беларускай паэзіі неяк паступова сканчваецца. Ужо мала хто распавядае пра гэтыя самыя кветачкі ці дрэўцы ў роднай вёсачцы. Па сутнасці гарадская тэматыка такім, можа, еўрапейскім сэнсе урбаністычнай паэзіі там заходняй Еўропы яшчэ не паўстала. І вось ідзе такая барацьба паміж адным і іншым матывамі. Таму гэта можа разглядацца і ўнутрана паэтычны код. Код змагання чыста ў паэтычным сімвалічным ландшафце беларускай паэзіі. Ну, гэта проста да таго, што сапраўды вось нягледзячы на сціпласць зместу, на тое, што вершык, які складаецца ўсяго з 7 словаў, а можа менавіта праз гэта, такого кшталту вершаскладання можа месці ў сабе вялікі пласт розных кадоў, значэнняў і сімвалічных практык. І фактычна, калі мы сапраўды даем сабе раду тым, каб разабрацца з такого кшталту тэмамі, з такого кшталту творамі, для нас часта гэта не справа проста знайсці, падабраць самую першую інтэрпрэтацыю, якая можа прыйсці ў галаву. Каб проста адчапіцца ад гэтага твору, даць яму проста калі нехта хоча адчапіцца ад нейкай загадкі ці таямніцы, знайсці якую-небудзь больш-менш пасуючую адгадку. Ну і далей ўжо не тлуміць сабе галаву. Вось гэтае наше зусім натуральнае жаданне не заўжды можа ісці на карысць справе. На гэта можам фактычна і скончыць. Калі ёсць нейкія яшчэ каментары ці заўвагі, калі ласка. Ну, фактычна гэта тое, што мы паспрабавалі вылучыць з такой стратэгіі працы з тэкстамі, такой герменэўтычнай стратэгіі, як тэкставы аналіз. Цяпер тады можам з поўным правам звярнуцца да тэмы нашай сённяшняй размовы, сённяшняга паседжання, да, власна, праекту Мартина Гайдегера, які мне падалося найбольш было яскрава выявіць праз ось такі ўзор.
узор экзістэнцыяльнай інтэрпрэтацыі, які Гайдэгер робіць на прыкладзе аднаго са сваіх улюбёных паэтаў Гёльдерлена. Магчыма, пачнем з таго, што так і засталося для вас герметычным, то бок тое, што зусім сталася незразумелым у Гайдэгеры. Але перад тым, як вы гэтыя пытанні, магчыма, агучыце, я бы, можа, пару слоў ўсё ж такі сказаў, не тое, каб у абарону Гайдэгера, а проста для патлумачэння таго, пра што далей пойдзе гаворка. Трэба разумець, што для Гайдэгера герменэўтыка ніколі не была проста нейкай метадалогіяй працы з тэкстам. Гэта ніколі для яго не было нейкай апрацоўнай тэхнікай, з дапамогай якой можна здабыць нейкія больш мудрагелістыя інтэрпрэтацыі сэнсу твораў. З самого пачатку Гайдэгер разумеў герменэўтыку як такі вельмі экзістэнцыяльны праект. Праект, які ён нават уважаў за этычны праект. Гэта пэўны маральны выбар і досвед, які можа чалавек для сабе займець, а можа праігнараваць. У быцці часці сваім вядомым творы і яшчэ раней у лекцыях пачатку 20-х гадоў Гайдэгер разважае пра герменэўтыку як пра пэўны кшталт самаспавяшчэння. Ён адсылае ў гэтым да этымалогіі прынцыпу слова герменео, і гэта этымалогія адсылае нас да вобразу, па-першае, бога Гермеса, ці Меркурія, як яго называлі рымляне, а па-другое, да таго, якую функцыю ён выконваючы, магчыма, праз гэта, магчыма, праз гэта ён сам займеў гэта імя Гермес, дае значэнне гэтаму слову. Бо Гермес заўжды разглядаўся ў грэцкай міфалогіі як веснік богоў. Альбо ангелус у іудзейска-хрысціянскай традыцыі. Ён той, хто звязваў гэты свет і той свет, уласна, зямлю і неба, смяротных і багоў. Той, хто павінен быў тлумачыць смяротным волю Зеуса і іншых багоў. Таму Гермес – гэта бог-тлумач, бог перамоўшчык і бог, які весь час інтэрпрэтуе. Ён спрабуе смяротным на іхныя глузды патлумачыць волю багоў, а багам патлумачыць тое, як смяротныя аднесліся да іхных павяленняў ці да іхніх словаў. Таму герменео – гэта адначасна і тлумачэнне, патлумачэнне чагосьці, і спавяшчэнне, то бок перадача звестак, паведамленняў. Адпаведна, для Гайдэгера герменэўтыка – гэта вось перадача звестак, перадача паведамленняў, але якіх і для каго. І вось на ягоны глузд задача герменэўтыкі якраз складаецца ў тым, каб зрабіць чалавеку зразумелым сваё ўласнае бытаванне. Бо гэта
чалавеку істотна атрымліваць звесткі пра сваё ўласнае быццё. Бо інакшым чынам ён ніколі не зможа паразумецца ў гэтым свеце і зразумець, як і што адбываецца ў ягоным жыцці, як што з чым звязана. І вот для Гайдэгера гэта не тое, як быццам наше жыццё увесь час для нас такая расчыненая кніга, з якой можна чытаць. Хутчэй гэта наадварот. Такая скарбніца, якая прыхаваная і схаваная ад уладальніка, які адначасова ведае пра тое, што ў яго ёсць магчымае вялікае багацце, але не ведае, дзе яно уласна месціцца. І таму для чалавека важна увесь час заставацца, як кажа Гайдэгер, чуйным, няспящым у адносінах да ўласнага быцця. А каб быць такім няспящым, чуйным чалавекам, трэба увесь час даваць сабе рады, даваць звесткі аб сваім уласным жыцці. І герменэўтыка ў гэтым разе гэта вось такая спроба быць няспящым. Гэта спроба спавяшчаць самога сабе пра тое, што адбываецца ў маім бытаванні. Гэта спроба ведаць магчымасці свайго існавання. Тыя магчымасці, якія не заўжды для нас відавочны. Таму герменэўтыка гэта не тэхніка для яго. Гэта сам па сабе спосаб жыцця. Спосаб жыцця ў ісціне, бо герменэўтыка распачынае для чалавека вось гэты момант ісціны ў ягоным быцці. Таму і адносіцца да вось гэтай герменэўтычнай задачы можна па-рознаму, але вот для Гайдэгера чалавек мусіць рабіць свой маральны ці этычны выбар. Альбо ён сапраўды клапоціцца пра сваё бытаванне і пра тое, каб даваць рады кожнаму імгненню свайго жыцця. Альбо ён свядома адмаўляецца ад гэтага, і тады ён пагаджаецца быць сляпым і нячуйным у адносінах да свайго ўласнага жыцця. Тады гэта зусім для яго іншая атрымліваецца сітуацыя і зусім іншыя наступствы для ягонага і бытавання, і для ўсведамлення сябе. Вось, кіруючыся гэтай падказкай, прэамбулай, можна па сутнасці заступіцца да таго, пра што далей будзе казаць Мартин Гайдэгер. Можа гэта трошкі прасвятліць тое, адкуль бярэцца, па-першае, некаторы такі патас ягонага тлумачэння. І, магчыма, гэта зробіць больш зразумелым, адкуль бяруцца такія ўвесь час экзістэнцыяльныя матывы інтэрпрэтацыі у, здавалось бы, тэксце, які мы чытаем як проста узор лірыкі. Лірыкі, у якой паэт у звыклай, здаецца, яму манеры разважае пра прыгажосць розных краявідаў, пра тое, як ён вяртаецца дадому пасля нейкай вандроўкі, і як ён рады зноў бачыць родныя мясціны і у гэтым сэнсе паэтызуе все тое, што трапляе яму на вокал. Цяпер, уласна, я бы хацеў пачуць вашыя пытанні, калі яны ў вас паўсталі пры чытанні тэксту. Гэта могуць быць пытанні, што тычацца як вось гэтага тэксту,
тлумачэнняў да паэзіі Гюльдерліна, гэтак і тых, што маглі паўстаць падчас чытання вытокаў мастацкага твору. Я разумею, што магчымых пытанняў там было больш, чым можна агучыць на працягу сённяшняй размовы. Давайте зачепімся за тое, што для вас было найбольш, можа, супярэчлівым, незразумелым ці нязвыклым. Ці, можа, падавалася зусім нейкім шалёным, не да темы у тым, што прамаўляў Гайдгер. Засумовали. Да, с Хайдеггером вот такое, что вроде как бы и понимаешь, и не понимаешь. Такой вот, вы говорите, что техники нет как таковой, то и вот и ассоциации свои идут. Поэтому, допустим, если там у Барта там было, скажем так, что ли, в кавычках логично, там можно было задать вопрос. А здесь Хайдеггер как бы с поэтическим, ну, произведением дальше поэтическим он продолжает его. Легко и тяжело смотрится в одночасье это все. Но я хотел бы одразу папярэдзіць, што с Гайдгером ізноў-такі не все так просто. Потому что, калі я кажу, што яго адсутнічае тэхніка, я хутчэй маю на ўвазе, што для яго яна не ёсць нейкай распрацаванай сукупнасцю прыёмаў ці нейкіх правілаў, якіх павінен трымацца перакладчык ці інтэрпрэтатар, калі працуе з тэкстам. Гэта не значыць, што у самога Гайдгера няма нейкай тэхнікі ў сэнсе такой улюбёнай манеры разважаць ці нейкіх прыёмаў акцэнтацыі ўвагі на некаторых момантах сэнсавых тэксце, якія прыдатныя для таго, каб ствараць зусім, скажем так, арыгінальную версію тлумачэння таго, пра што адпаведна апавядаецца у дадзеным вершы. Гэта не тое, што тут зусім нейкая плынь мастацкай свядомасці, плынь нейкіх алюзіяў і параўнанняў, аналогіяў, якія Гайдгер мог бы пачуць ці прымароіць, пачытаўшы Гюльдерліна, зусім не. Калі прыгледзецца, мысленне Гайдгера кіруецца вельмі жорсткай і паслядоўнай логікай. І гэтая логіка так вельмі паслядоўна сабе раскручвае на працягу ўсяго ягонага аналізу. Іншая справа, што нам трэба есці даць сабе рады і паспрабаваць гэту логіку зразумець. Бо інакш зразумець, як працуе гэты экзістэнцыяльны аналіз, а тым больш яго ўжыць у адпаведным кантэксце, нам будзе цяжка. Можа, калі у вас такіх няма простых пытанняў, давайте тады паспрабуем разбірацца, а што адпаведна робіць Гайдгер. Калі вось... Наверное, такое простое есть. Сейчас текста нету. Пожалуйста. Да, я вот не поэтому, а по-другому, как он там. Да. Вот как бы, что поясните, пожалуйста, вот понятие как вечность вещи. Ну, то есть, что это такое? Ну, добре. Я
пачаць як у старым літоўскім анекдоце, пытаннем на пытанне, як вы самі гэта зразумелі. Ось. Ну, гэта, зразумела, пытанне не такое простае насамрэч. Таму што адказу на гэтае пытанне, власна, Гайдгер прысвячае ўвесь гэты тэкст выток мастацкага твора. Фактычна, каб патлумачыць, у чым гэтая самая рэчыўнасць рэчы змяшчаецца. І фактычна, калі так паспрабаваць спрасціць і канкрэтызаваць тое, пра што далей там разважае так доўга Гайдгер, справа ідзе пра тое, каб, па-першае, не бачыць рэч у аб'ектным модусе. То есть кожная рэч гэта не проста аб'ект для нашага спазнання альбо для нашага пакладання высілкаў нейкіх. Так, як яго разумее, напрыклад, навука. І калі мы разважаем пра тое, што рэчы там існуюць аб'ектыўна, у іх ёсць нейкія аб'ектыўныя характарыстыкі, гэта вось для Гайдгера якраз тое, што прытойвае сутнасць ці іство самой гэтай рэчы. Калі мы разважаем пра гэтую самую рэчыўнасць рэчы, для Гайдгера гэта спроба нешта такое сказаць пра само быццё гэтай самай рэчы. Тое, што робіць рэч самой сабой. Мы не можам гэтае быццё раскласці праз проста пералік нейкіх характарыстыкаў ці якасцяў, які мае рэч. Праз простае апісанне. Мы не можам гэта зрабіць і праз навуковы падыход, калі проста раскладаем рэч на сукупнасць матэрыялаў, напрыклад, ці хімічных, напрыклад, злучэнняў ці атамаў, з якіх яна складаецца. Все гэтыя падыходы, яны нас аддаляюць ад разумення быцця гэтай рэчы. Наблізіць нас да разумення быцця рэчы можа, хутчэй, тое, што задае месца гэтай рэчы ў быцці. Месца, якое можа датычыць стасункаў з іншымі рэчамі і з чалавекам. Як, напрыклад, Гайдгер гэта пасля праілюструе на вось гэтых самых старых ботах, што намаляваныя на адным з вядомых малюнкаў Ван Гога. Рэчыўнасць гэтых рэчаў, яна зусім не ў тым, што гэта боты, якія там створаныя для нашэння у полі, напрыклад, у тым, што гэта проста нейкі такі абутак, які прызначаны для чалавека. Гэтая рэч, атрымліваецца, знаходзіцца ў вельмі складаных стасунках з чалавекам ці людзьмі, якія гэтую рэч носяць, якія ўключаюць яе ў свой бліжэйшы свет, свет рэчаў, які знаходзіцца у іх пад рукой, якія ствараюць нейкае адзінства з жыццём гэтых людзей і ўключаюць у пэўны кругазварот жыцця. І ў гэтым сэнсе атрымліваецца, што рэчыўнасць рэчы, яна якраз у тым, каб даваць быць іншаму, у дадзеным выпадку быццю іншых людзей і быццю іншых рэчаў. І пры гэтым знаходзіць месца ў быцці для сябе. Гэта тое, што павінна фактычна
замацоўваць нейкую не скажешь, каб стабільнасць, але пэўную гарантыю невыпадковасці існавання той або іншай рэчы. У гэтым сэнсе гэта тое, што не можа быць выказана інакш, як праз пасярэдніцтва чагосьці іншага. Ну, у дадзеным выпадку, чаму увесь і твор называецца выток мастацкага твора, такім пасярэднікам можа выступіць мастацкі твор. Менавіта мастацкі твор дазваляе рэчыўнасці рэчы сабе праявіць. Самая рэч гэта зрабіць не ў стане самастойна. Ну, як, напрыклад, не заўжды чалавек сам у стане выявіць сваю прыроду, калі яму не дапамагаюць у гэтым пэўныя абставіны. Ну, і для экзістэнцыялістаў гэта могуць быць, напрыклад, тыя самыя памежныя сітуацыі, у якіх чалавек насамрэч даведваецца, а чаго ён варты, ці насамрэч хто ён. Ён сапраўды за праўду, ці толькі кажа, што ён за праўду. Ён сапраўды за свабоду, ці свабода для яго проста пусты гук, з якім ён лёгка расстаецца, калі на іншым боку шаляў ляжаць каштоўнасці вышэйшыя, там грошы, ці ягонае жыццё, ці нешта іншае. І ў дадзеным выпадку тая ж самая гаворка. Быццё рэчы яно не задаецца праз вонкавыя прыкметы ці вонкавыя прызнакі. Гэта нешта, што мусіць паступова сабе праяўляць. Тое, што робіць рэч самой сабой, і тым не менш не заўжды зразумела для першага ці там другога пільнага погляду. А вось праз мастацкі твор, магчыма, яно можа знайсці сабе мову, знайсці сабе нейкі адэкватны спосаб выяўлення. І гэта менавіта тое, што сапраўды можа тычыцца нашай гаворкі, таго, што можа тычыцца разбору гэтага верша Гёльдерліна. Што там сапраўды знаходзіць сваю мову і зрэшты, што хоча такога выказаць Гайдэгер, калі напрыканцы свайго разбору патасна ўсклікае, што нам, немцам, вось толькі зараз прыспеў час разабрацца з тым, да чаго нас, власне, заклікае паэт. Да вяртання на радзіму. І што гэта самае завяртанне на радзіму мае на ўвазе, апрача вядомага і гістарычна зразумелага вяртання маладога паэта Гёльдерліна з невялічкага швайцарскага гарадку на землю роднай Швабіі, да дома, дзе ён вырас. Ну, вось, зрэшты-рэшт, сапраўды, можа, варта звярнуцца да таго, што робіць Гайдэгер. Спрабуючы праінтэрпрэтаваць вось гэты верш Гёльдерліна «Heimkunft an die Verwandten» — вяртанне на радзіму да землякоў ці да суродзічаў.
мастацкаму твору ўсё ж надаецца статус рэчы. Хайдегер кажа, што гэта рэч. Ці просто калі, напрыклад, рухацца ад фенаменалагічнага, што ўсё, што існуе, ёсць ці рэч, ці тое, што валодае свядомасцю. Але ж у Хайдегера мастацкі твор таксама рэч. Ці гэта нешта якраз на такім памежжы і як такі фрейм, ці што злучае той свядомасць і рэч. Ну так, гэта істотнае пытанне, таму што сапраўды для Хайдегера мастацкі твор гэта, ну і наогул, мастацтва як спосаб абыходжання з рэчамі, гэта вельмі такі асаблівы досвед. І мастацкі твор, зразумела, не будзе рэччу у такім звыклым сэнсе гэтага слова. Менавіта таму, што, скажем так, сутнасць мастацкага твора па Хайдегеру зусім у іншым. Сутнасць кожнай рэчы захоўваецца ў ёй самой па сабе. Яна фактычна утрымлівае і загадку свайго быцця, і адгадку на яе у самім сабе, у быцці гэтай рэчы. Што датычыць мастацкага твору, то ягоная сутнасць захоўваецца ў паказанні. Вось калі вы там далей чыталі, Хайдегер разважае па дзве катэгорыі паняткаў, які ён, дарэчы, таксама бярэ у Гёльдермена, свайго улюбёнага. Зямля і свет. Ці памятаеце такое? Ну, вось у вытоку мастацкага твору гэтая пара якраз уводзіцца. Ён кажа пра тое, што быццё рэчаў, якія атачаюць чалавека, яно сапраўды стварае ўражанне чагосьці таямнічага, прыхаванага і цьмянага. Таго, пра што чалавек па большай частцы зусім не мае ніякага разумення, і тое, што для яго з аднаго боку блізкае, як штосьці сваё, а з іншага боку зусім далёкае і незразумелае. І для азначэння гэтага ён выкарыстоўвае панятак зямлі, які ён бярэ з паэзіі Гёльдермена. Кажучы пра тое, што фактычна зямля для нас гэта і самае роднае, самае знаёмае, што заўжды нас атачае, тое, што дае нам хлебу пад нагамі. А з іншага боку, зямля гэта для нас некая таямніца. Таямніца нараджэння, таямніца паўставання нейкіх сілаў, энергію, над якімі чалавек не мае зусім ніякай улады. І зямля для нас вось гэты можа быць сімвал самой таямніцы быцця. Зямля як такая чорная, цьмяная таямніца нараджэння ўсяго, што атачае чалавека. Чалавек імкнецца супрацьпаставіць гэтай зямлі прастору света. Свет — гэта тое, што стварае чалавек як, можна сказаць, сетку з сімваляў, з сэнсаў, які ён накідае на наваколле, якімі ён спрабуе гэтую зямлю акультурыць. Гэта як тыя, не ведаю, плугі
ці культыватары, з дапамогай якіх ён гэтую зямлю спрабуе нейкім чынам упарадкаваць і дазволіць ёй даваць нейкі ураджай, быць для яго карысным. І атрымліваецца так, што фактычна самая па сабе вось гэтая таямніца зямлі, яна не можа быць дастаўлена чалавеку іншым чынам, як акрамя вось праз мастацтва. І менавіта мастацтва, мастацкі твор як медыум, як пасярэднік, можа пераносіць вось гэтую цемру і творчы непакой зямлі у распрасцёртасць свету. Ператвараць прыроднае, быццёвае у чалавечае, светавае. Таму мастацкі твор не можа ніякім разе быць проста рэччу, бо тады ён бы належаў фактычна да рэчыўнага, зямнога вымярэння быцця. Ён бы заставаўся гэтак самай жа таямніцай і загадкай для чалавека. Але мастацкі твор гэта тое, што робіцца самім чалавекам. Гэта ягоны спосаб распазнавання свету, гэта ягоны спосаб даваць мову рэчам, якія да гэтага застаюцца нямымі. І таму мастацкі твор гэта вось такі пасярэднік. Ён і не, як вы казалі, і не той, хто валодае свядомасцю, і не проста рэч, якая мае быццё ў сабе. Ён тое, што злучае далягляд чалавечага жыцця з фактычна даляглядам быцця як гэткага. Тое, што дае быццю магчымасць выказацца і паказаць сабе, паказаць сваю ісціну для чалавека. Таму такі пасярэднік не можа быць адным з элементаў пары. Ён павінен стаяць пасярэдзіне. Ну і фактычна гэта перадвызначае і сам зварот Гайдэгера да аналізу мастацкіх твораў. Для яго яны заўжды маюць глыбіню, якая не вымяраецца там фактычна жаданнямі ці цікавосткамі аўтара ці чалавека, які спрабуе нешта выказаць такое. Гэта заўжды такі двухбаковы працэс. Паэт ці там мастак нешта спрабуе пабачыць у гэтым навакольным для яго свеце, і гэтае пабачанае прад'явіць. А з іншага боку, вось гэты свет, ўсё гэтае мноства рэчаў у быцці, яно дазваляе ці не дазваляе чамусьці быць прамоўленым. То есть нечаму выказацца, магчыма паказаць і схаваць ад чалавека нейкую ісціну. Таму для Гайдэгера не бывае зусім парожных твораў. Кожны твор ёсць гэтая размова, гэтая медыяцыя, гэтыя стасункі паміж чалавекам і быццём. Што можа дазволіць сабе ўбачыць чалавек? Што быццё можа дазволіць яму пабачыць? Вось гэта ўжо залежыць і ад чалавека, і ад быцця. І да гэтага ён шмат у чым заклікае нас, як магчымых каментатараў ці магчымых інтэрпрэтатараў, напрыклад, вось гэтага прыватнага верша Гёльдерліна.
нас, ці там фактычна больш этнічна яму блізкіх там немцаў, які павінны, на яго думку, больш пільна і плённа, пачытаўшы гэты тэкст, задумацца над тым, што зусім не з'яўляецца лірычнымі разважаннямі героя наконт Альпаў, ці Боденскага озера, ці нейкіх там краявідаў, якія яго атачаюць. І зусім не да разважанняў над сентыментальнымі паводзінамі аўтара, які так даўно не быў дома. А задумацца аб чымсьці, што фактычна і будзе, на ягоную думку, і з'яўляцца вяртаннем на радзіму. Сапраўдным вяртаннем на радзіму, а не вось нашым на ёй прабыванне, які мы лічым знаходжаннем на радзіме. Я чаму кажу, што у Хайдегера важна зразумець тую логіку, якой ён кіруецца, калі спрабуе аналізаваць той ці іншы твор. Гэтая логіка, яна зусім не мусіць зыходзіць з нейкага набору культурных сімваляў ці кадзіровак, якія могуць быць нашпігаваныя ў тэксце. Логіка тут асноўная, зразумела, экзістэнцыйная. Іншая справа, у чым бачыць экзістэнцыйную сувязь і на чым ставіць акцэнт. Мяне машина трохи засмуціла ягоная гэта сцепка аўтара з творам, што я настолькі моцна. Што вы маеце на ўвазе? Ён практычна не... То бок ты падзелу вельмі практычна незаметны. Ён кажа аб тым, што аўтар гэта твор, твор гэта аўтар. Усё гэта так вельмі мне падаецца, што я як чытач, напрыклад, знаходжуся ў тых жа адносінах да нейкага верша, што і аўтар. Ён аўтар, мне здаецца, што роля аўтара настолькі уплывовая ў гэтым. То бок гэта больш, мне здаецца, што аўтар гэта нейкі медыум, які стварае За эгалітарысцкі падыход да інтэрпрэтацыі. Ну, я не магу сказаць, што і у Хайдегера сітуацыя гэтак драматызаваная, як вы яе тут паспрабавалі выказаць. Таму што нават па тых закліках, якія ён робіць напрыканцы гэтага аналізу, ён зусім не памяншае ролю каментатара ці інтэрпрэтатара. Наадварот, ён яе у усялякім разе спрабуе падкрэсліць і вызначыць. Безумоўна, скажем так, для Хайдегера аўтар тэксту гэта і не зусім выпадковая фігура. Ну, як на гэтым выпадку гюльдерліновскага тэкста. Для яго аўтар гэта персаніфікацыя вобразу паэта. І в гэтым сэнсе ён носьбіт пэўнага вобразу жыцця, пэўнага вобразу свядомасці і пэўнага вобразу свету. І як вось гэткі вобраз, як гэткі ўзор, ён мае непасрэднае значэнне.
Іншая справа, што ну, ці варта лічыць праз гэта, што аўтар мае нейкую прэферэнцыю ці найвялікшае значэнне пры разуменні таго, што прамаўляецца ў творы. Мне, напрыклад, не падалося, што ва ўсіх аверансах у бок Гёльдерліна як паэты Гайдэгер менавіта праз асобу аўтара, ну, фактычную асобу аўтара, спрабуе патлумачыць асноўныя сэнсы, якія ствараюць логіку гэтага верша. Пераважна ў тэксце гаворка ідзе зусім не пра гэта. Я кажу, для аўтара гэта перадусім важны вобраз, важны ўзор, у тым ліку экзістэнцыйна важны. Але гэта не значыць, што гэта асоба, якая перадвызначае сам зварот да тэмы і перадвызначае тыя сэнсы, якія будуць атрыманыя пасля інтэрпрэтатара. Паколькі наш час уже так вельмі імкліва наблізіўся да канцу, я паспрабую даць такое заданне на наступны раз, каб у нас уже была больш прадметная гаворка. Давайте так, паспрабуйце да наступнага разу вось у гэтым тэксце патлумачэнняў да паэзіі Гёльдерліна, спрабуйце, перачытаўшы інтэрпрэтацыю Гайдэгера, паспрабаваць вылучыць, ну, скажем так, асноўную логіку, ну, ці тое асноўную паслядоўнасць думак, якая прадае структуру інтэрпрэтацыі Гайдэгера. І паспрабуйце вылучыць, на ваш погляд, асноўныя сюжэты ці асноўныя сэнсавыя групы, якія стварае Гайдэгер пры аналізе вось гэтага твору. Ну, паспрабуйце фактычна тыпалагізаваць інтэрпрэтацыю Гайдэгера, паглядзець, што там ёсць тыповага і якія там ёсць чыста лагічныя паслядоўнасці. Можа, праз гэта вам будзе лепш зразумела, што насамрэч робіць Гайдэгер. Спрабуйце сысці ад арміі метафораў і алюзіяў, якія непазбежна паўстаюць, і засяродзьцеся на фармальным баку справы. А што насамрэч робіць Гайдэгер? Не што вы бачыце ён робіць, а што фактычна ён робіць. Ну і тады в наступным разе параўнаем тое, што ў нас атрымалася, ну і нейкімі супольнымі высілкамі паспрабуем ўсё ж такі разабрацца, што ж такое экзістэнцыйная герменэўтыка, як яна працуе. Калі мы будзем так на крок бліжэй да гэтага, тады мы сапраўды зможам прыняцца за нешта больш сур'ёзнае, магчыма, нават паспрабаваць і самім інтэрпрэтаваць штосьці ў такім гайдэгераўскім ключы экзістэнцыйнай герменэўтыкі. Ну, калі заданне зразумелае, то дзякуй за сённяшнюю нашу сустрэчу.